Вітаю, шановныя сябры. Сёння пагаворым пра першую прыватную газету ў Беларусі, якая выходзіла ў канцы 19 стагоддзя. Гэта газета называлася «Мінскі лісток». Заснаваная яна была роўна 140 год таму. Першы нумар выйшаў 2 красавіка 1886 году. Дазвол на выданне гэтай газеты мінскі натарыус Фацінскі атрымаў 7 лютага 1886 году. Ну і вось праз некалькі месяцаў пасля дазволу газета пабачыла свет. На пачатку газета выходзіла 2 разы на тыдзень. До 1894 году сам Фацінскі, натарыус Фацінскі, ён быў выдаўцом і з 1887 году і рэдактарам. У 1994 годзе ён перадаў кіраванне газетай будучаму знакамітаму беларускаму географу Івану Пятровічу Селінічу. Селініч паходзіў з мсціслаўскай шляхты, даволі славутага роду Сілаў. Ён быў рэдактарам газеты ў 1894-1895 годах. Пасля гэтага газету атрымаў пад сваё кіраўніцтва Канстанцін Іванович Зіноўеў. Вельмі цікавы чалавек. Ён сам пра сябе пісаў, што нарадзіўся ў 1866 годзе ў Магілёўскай губерніі, што па нацыянальнасці ён беларус. За сваё захапленне мінулым роднага краю быў выключаны з Магілёўскай гімназіі і не змог паступіць нават у піцерскую гімназію. Пэўны час навучаўся ў Пецербургу, пасля вярнуўся ў Беларусь. І вось ён быў галоўным рэдактарам газеты з 1895 до 1897 году. Пазней галоўным рэдактарам зноў стаў Фацінскі, натарыус Фацінскі, і газета праіснавала яшчэ до 1902 году. Такім чынам, «Мінскі лісток» ён існаваў з 1886 до 1902 году, на працягу 16 гадоў. Першапачаткова, як я ўжо казаў, ён выдаваўся 2 разы на тыдзень, але Фацінскі ён пастаянна прасіў штодзённае выданне. Улады не дазвалялі выдаваць газету штодзённа. З цягам часу у газеце пачалі з'яўляцца ўсё новыя і новыя рубрыкі. Газета пачала быць усё больш і больш цікавай. Так, напрыклад, была арганізавана рубрыка мясцовай карэспандэнцыі, рубрыка «Наш край», рубрыка «Мясцовая хроніка», замежныя паведамленні, агульная хроніка, тэлеграмы і іншыя. Галоўнаму рэдактару Зіноўеву удалося дабіцца таго, што газета пачала выходзіць штодзённа. Аднак у 1897 годзе газета была ўвогуле зачынена і 8 месяцаў не працавала, не выходзіла. Пасля таго, як у 1898 годзе «Мінскі лісток» аднавіў сваё выданне, газета выходзіла 3 разы на тыдзень. Газета на пачатку меркавалася як гарадская. Рэдакцыя будзе займацца мінскімі навінамі, тое, што адбываецца у цэнтры губерніі, у губернскім горадзе Мінску. Астатняе яе мала цікавіць. Пазней выдаўцы і рэдакцыя газеты перайшлі да таго, што сваёй дзейнасцю яны будуць ахопліваць усю Мінскую губернію, якая была самай вялікай сярод адміністрацыйных адзінак беларуска-літоўскага краю. Але пазней стала зразумела, што гэтае выданне яно становіцца агульнабеларускім. І ўжо ў 1889 годзе, гэта значыць праз 3 гады пасля пачатку яе выдання, было ўзнята пытанне пра перайменаванне газеты «Мінскі лісток» у паўночна-заходнюю пошту або ў Палессе. Аднак улады не дазволілі стварыць такое прыватнае агульнабеларускае выданне. Іхні непакой выклікаў у тым, што яны ніяк не кантралююць змест выдання. У тым сэнсе, што цэнзура яна здымае, канешне, пэўныя матэрыялы, але якім чынам фармуецца сітуацыя з размяшчэннем карэспандэнцыяў, тэлеграмаў і іншых вядомых публіцыстаў, канешне, было цяжэй кантраляваць гэта. Ну і таксама відавочна, што заснаванне такога друкаванага агульна
беларускага органа, яно магло выклікаць, як тады казалі, сепаратысцкія настроі, у тым сэнсе, што гэта ўжо было інтэлектуальнае жыццё, заснаванае на агульнабеларускім матэрыяле, якое бы гуртавала людзей, інтэлігенцыю, якая цікавілася лёсам Беларусі, што ў прынцыпе і атрымалася пазней. Газета выходзіла на расійскай мове, але было вельмі шмат матэрыялаў па-беларуску. Па-беларуску там публікаваўся Ян Калучына, яго знакамітыя беларускія вершы. Вясновай парою першы ягоны верш быў апублікаваны менавіта ў мінскім лістку ў 1889 годзе. Публікавалі таксама беларускія песні, прыказкі, прымаўкі, шмат беларускай матэрыялу. Таму мы можам рэальна казаць, што газета была дзвюхмоўнай. Было вельмі непроста знайсці рэдактара і супрацоўнікаў з аднаго боку, а з іншага боку шмат людзей хацела супрацоўнічаць з газетай. У чым жа была праблема? Напрыклад, галоўны рэдактар Фацінскі ў 1887 годзе ён шукаў рэдактара газеты і прапанаваў на гэтую пасаду сакратара мінскага сельскагаспадарчага таварыства Матвеева. Аднак рэдактара не зацвердзіла галоўнае ўпраўленне па справах друку, якое знаходзілася ў Пецярбургу. Чаму не зацвердзіла? Таму што Матвееў, як было напісана, меў знаёмствы з асобамі, што знаходзіліся пад пільным наглядам паліцыі. Такім чынам, 1887 годзе, не знайшоўшы рэдактара, Фацінскі усклаў рэдактарскія абавязкі на сябе. З рэдакцыяй супрацоўнічалі, пісалі рэгулярна артыкулы, пісалі допісы, паведамленні, карэспандэнцыі. Многія людзі, якія былі знакамітыя ў Беларусі за яе межамі. Я ўжо ўзгадываў пра Ян Калучыну, нашага знакамітага паэта, Івана Люцыяновича Неслухоўскага. Таксама трэба прыгадаць нашага знакамітага гісторыка, напэўна, гісторыка нумар 1 у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, Мітрафана Віктаравіча Доўнар-Запольскага. Таксама супрацоўнічалі знакамітыя навукоўцы, такія як Яўген Ляцкі, як Александр Слупскі, Мікола Янчук, які працаваў у Пецярбургу і ўваходзіў у склад рускага імператарскага геаграфічнага таварыства. Цікавы момант, што у Менскім лістку з'явілася вельмі шмат публікацыяў бацькі Максіма Богдановича Адама Ягоровича Богдановича. Сваяк знакамітага нарадавольца Ігната Грынявіцкага Станіслаў Грынявіцкі пэўны час быў адказным сакратаром рэдакцыі. Такім чынам, у рэдакцыі супрацоўнічалі людзі розных поглядаў. З аднаго боку, гэта былі такія беларускія лібералы, як тады казалі, памяркоўныя лібералы, з іншага боку беларускія народнікі, да якіх належалі, напрыклад, Грынявіцкі і Богданович. Газета давала свае палосы прадстаўнікам розных поглядаў. Там часам з'яўляліся, ніжэй пра гэта скажу, артыкулы, якія, здавалася бы, несумяшчальныя, не могуць быць на палосах аднаго і таго ж выдання. Аднак гэта на той момант, як я ўжо сказаў, была адзіная газета, якая давала магчымасць разважаць пра беларускія справы, дыскутаваць пра беларускія справы. Напрыклад, яшчэ аднаго прывяду такога сакратара рэдакцыі Мацкевіча, які быў таксама ураджэнцам Беларусі, доўгі час жыў у Пецярбургу, быў выключаны з Пецярбургскага універсітэту, але у рэдакцыі яго прынялі на пасаду сакратара. Такім чынам, фактычна чалавек, ён нідзе апроч газеты не мог уладкавацца на той момант на дзяржаўную працу, але у прыватную газету яго ўзялі. Цікавым момантам таксама з'яўляецца тое, што відавочна газета была для адукаванай публікі. У рэдакцыйным артыкуле ўжо 2 красавіка 1886 году так было абазначана, што мы працуем для адукаванай публікі нашага краю. Гэта значыць газета для інтэлігенцыі. Сапраўды, калі паглядзець па складзе рэдакцыі, гэта былі людзі пераважна з універсітэцкай адукацыяй, альбо скончанай, альбо не скончанай. Гэта былі людзі, якія зрабілі ці рабілі навуковую кар'еру ў розных інстытуцыях расійскай імперіі. У Пецярбургу, у Маскве, у Кіеве. І гэта былі людзі, якія пісалі на вельмі высокім інтэлектуальным узроўні. Такім чынам, Мінскі лісток ён зрабіўся такім інтэлектуальным асяродкам, які канкураваў з урадавым Віленскім веснікам. Віленскі веснік — гэта было афіцыйнае выданне, якое выходзіла
другой палове 19 пачатку 20 стагоддзя ў Вільні. І адсылаю да нашага нядаўняга выпуску пра Адама Ганора Кіркора. Вось ён імкнуўся зрабіць віленскі веснік, прынамсі яго неафіцыйную частку, такім важным органам для даследавання гісторыі і культуры Беларусі, для азнаямлення, больш дакладна, з гісторыяй культуры Беларусі жыхароў нашага краю. Аднак з ад'ездам Адама Ганора Кіркора ў 1867 годзе у Петербург віленскі веснік губляе кіроўную ролю ў гэтым азнаямленні жыхароў нашага краю з уласнай гісторыяй культуры. І вось ягонае месца ў 1886 годзе займае мінскі лісток. Такім чынам Мінск ён становіцца ў пэўным сэнсе інтэлектуальным цэнтрам тагачаснай Беларусі. Мінскі лісток ён выступаў супраць такога панавання шляхты ў грамадскім жыцці. Рэч у тым, што ўвогуле тады ставілася пытанне пра ролю шляхты. Калі пачытаць аповесць Владимира Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха», то там падзеі адбываюцца ў 1888 годзе. Тады якраз як пачаў выходзіць мінскі лісток. І Караткевіч пісаў, што ягоная аповесць пра вымарачнасць беларускай шляхты. Нешта падобнае пісаў і мінскі лісток, што шляхта, якая стаіць на такіх пазіцыях ці рускіх, ці польскіх, яна паступова губляе сваю кіроўную ролю ў інтэлектуальным жыцці краю. Рэдакцыя мінскага лістка наставіла на інтэлігенцыю, на новую беларускую інтэлігенцыю, якая тады нараджалася. Разам з тым, мінскі лісток ён выступаў за ўвядзенне самакіравання ў Беларусі, у першую чаргу земскае самакіраванне. Рэч у тым, што земскае самакіраванне у расійскай імперіі было ўведзена яшчэ ў 60-е гады 19 стагоддзя. Але паколькі на нашай зямлі было паўстанне 1863-64 гадоў, то земствы ў нас так і не былі ўведзены. Былі ўведзены толькі ў 1911 годзе, і то толькі на Віцебшчыне і Магілёўшчыне. Аднак публіцысты мінскага лістка выступалі і казалі, што вось земскае самакіраванне, якое дазволіць ажывіць прыватную ініцыятыву ў краі, яно не толькі пажадана, а яно скрайне неабходна. Публіцысты выступалі таксама за больш актыўную арганізацыю самакіравання ў гарадах. У адпаведнасці з тым, што у гарадах Беларусі адбываліся выбары ў гарадскія думы, вось таксама гэта барацьба вакол абрання ў органы гарадскога самакіравання вельмі цікавіла публіцыстаў мінскага лістка. І гэта было вельмі важным для тагачаснага грамадскага жыцця ўвогуле, таму што вылучаліся розныя праграмы. Напрыклад, у Мінску быў кіраўніком пэўны час вось у канцы 19 стагоддзя Караль Чапскі, які рэфармаваў Мінск, які зрабіў яго сучасным мадэрновым горадам. І ён пастаянна праходзіў выбары гарадскога галавы, а перад гэтым праходзілі выбары ў гарадскую думу. І гэта было такім важным момантам грамадскага жыцця нашай сённяшняй сталіцы. Таксама мінскі лісток выступаў за супольнае дзеянне прадстаўнікоў усіх нацыянальнасцяў краю. Гэта значыць беларусаў, рускіх, палякаў, габрэяў. Прадстаўнікі чатырох гэтых нацыяў яны павінны былі дзейнічаць супольна дзеля агульнага дабра. Рэч у тым, што тагачасная палітыка расійскай імперіі яна імкнулася строга падзяліць край на рускіх і палякаў. Казалі, што вось ёсць частка рускай шляхты, частка польскай шляхты, сяляне гэта ў асноўным рускія, каталікі гэта ў асноўным палякі, таксама габрэйскае пытанне востра стаяла. У той час, як прадстаўнікі мінскага лістка, яны казалі, што нам няма чаго дзяліць. Усе маюць права жыць на тэрыторыі гэтага краю, і вось гэта шматнацыянальнасць і шматканфесійнасць гэта хутчэй за ўсё плюс, а не мінус. Важна толькі, каб не было раз'яднання па нацыянальнай прыкмеце, таму што яшчэ з часоў Вялікага княства Літоўскага у Беларусі і Літве жыло шмат нацыянальнасцяў, і гэтай нацыянальнасці разам стваралі сваю дзяржаву, якая давала прыклад і іншым народам. Мелася на ўвазе Вялікае княства Літоўскае. Таксама мінскі лісток ён уступаў у палеміку з іншымі выданнямі. Напрыклад, вось знакаміты гісторык заходнярускага накірунку Міхаіл Каяловіч, ён выдаваў газету «Праўда» у Петербургу, і вось мінскі лісток ён уступіў з ім у палеміку. Рэч у тым, што паводле Каяловіча паўночна-заходні край, як ён пісаў, гэта значыць Беларусь і Літва, гэта чыста рускі край. І тут павінны панаваць толькі рускія людзі. Мінскі лісток ён гэту думку аспрэчваў. Ён казаў, што наадварот,
патрэбны мясцовыя асаблівасці ўмацоўваць. Мясцовыя асаблівасці мелася на ўвазе тыя рысы жыцця краю, якія засталіся яшчэ з часоў Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай, хоць іх засталося ўжо не шмат, а таксама беларуская культура, беларуская мова, габрэйская культура, габрэйская мова, польская культура, польская мова, і таксама як і руская культура, і руская мова. І гэта мясцовыя асаблівасці, мясцовы каларыт, гэта вельмі важная рэч. У гэтым сэнсе мінскі лісток апаніраваў Каяловічу. Разам з тым, як я ўжо казаў, што часам з'яўляліся абсалютна адрозныя матэрыялы на палосах мінскага лістка. Напрыклад, ён публікаваў лісты Аксакава, знакамітага кіраўніка расійскіх славянафілаў, які казаў, што у Беларусі маюць права валодаць зямлёй толькі тыя людзі, якія падтрымліваюць рускі характар гэтага краю. І рэдакцыя не давала ніякіх каментароў, здавалася, што гэта пазіцыя рэдакцыі. Аднак у той жа час, у 1888 годзе, мінскі лісток апублікаваў вялікі на 6 нумароў артыкул Доўнар Запольскага, які называўся «Беларускае мінулае». Мы рабілі пра яго асобны выпуск, звяртаю ўвагу, што яго можна паслухаць на нашым канале. Дык вось Доўнар Запольскі пісаў пра тое, што Вялікае княства Літоўскае – гэта час залатога веку Беларусі. Гэта час, калі сфармавалася беларуская культура, беларуская народнасць, і калі гэта культура і народнасць далі ўзор усім іншым славянам. Пісаў пра эпоху рэфармацыі, пра Скарыну, Цяпінскага, вялікіх асветнікаў беларускай зямлі. І разам з тым Доўнар Запольскі ён узняў пытанне пра федэрацыю народаў Расіі. То бок, у адрозненне ад Аксакава, ён казаў, што, канешне, павінна быць абласная аўтаномія ў Беларусі. Нават ён дакладна пісаў, што беларусы павінны валодаць поўнай абласной самастойнасцю. Абласная самастойнасць, але ў федэрацыі народаў Расіі. Нагадаю, што падобныя ідэі выказваліся яшчэ беларускімі народнікамі ў нелегальным органе «Гоман», які выходзіў у 1884 годзе. Таксама у нас ёсць асобны выпуск пра Гоман і гоманаўцаў. Трэба сказаць, што вось гэты артыкул Доўнар Запольскі апублікаваў вельмі такі цікавы перыяд. Сакратаром рэдакцыі стаў Мацкевіч, якога выключылі за ўдзел у хваляваннях з Петербургскага універсітэта, а галоўны рэдактар Фацінскі ён з'ехаў на Каўказ на некалькі месяцаў. І ў гэты час выходзіць такі цікавы артыкул, ён фактычна такая палітычная дэкларацыя пра тое, што вельмі важна беларусам мець сваю нацыянальна-культурную аўтаномію, якая абапіраецца на гісторыю нашага краю. Цікавы таксама допіс напісаў Янчук, Мікола Янчук у 1886 годзе, яшчэ за 2 гады да Доўнар Запольскага. Ягоны артыкул называўся «З навуковай паездкі ў Беларусь». У сэнсе, ён працаваў у Петербург і прыехаў з навуковымі мэтамі ў Беларусь. Ён высмеяваў проста спробы прадставіць беларусаў часткай рускага ці польскага народаў. Ён казаў, што любы навуковец, які больш-менш валодае методыкай этнаграфічных даследаванняў, скажа, што тут асобны народ, які вельмі моцна адрозніваецца і ад рускіх, і ад палякаў. І беларусы каталікі гэта не палякі, як беларусы праваслаўныя гэта не рускія. У 1893 годзе мінскі лісток апублікаваў артыкул «Беларуская гаворка і беларуская мова», дзе выказаў аргументы пра існаванне самастойнай беларускай мовы. Гэта вельмі цікавы момант. Чаму? Таму што ў дадатку да мінскага лістка выходзіў северо-западны календар. Вось гэта паўночна-заходні календар, які выдаваў Доўнар Запольскі. Так вось Доўнар Запольскі пісаў Евгену Ляцкаму ў 1889 годзе пра тое, што ён хацеў апублікаваць у сваім календары, у дадатку да мінскага лістка, шэраг матэрыялаў на беларускай мове, а таксама біяграфію Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Калі толькі пра гэта даведалася цэнзура, то запатрабавала зняць усе матэрыялы на беларускай мове. І Доўнар Запольскі пісаў Ляцкаму, што ў выніку давялося здымаць 3/4 матэрыялаў, і каляндар выйшаў зусім тонкім. Аднак у наступным годзе Доўнар Запольскі ўсё ж апублікаваў гэтыя матэрыялы. Мінскі лісток ён прабіваў публікацыі на беларускай мове. Публікацыі на беларускай мове станавіліся звыклымі. Так, напрыклад, была апублікавана цэлая паэма «Тарас на Парнасе», адна з вяршыняў беларускай ананімнай паэзіі 19 стагоддзя. Была апублікаваная паэма «Гапон» Дуніна-Марцінкевіча і біяграфія Дуніна-Марцінкевіча. І гэта ў той час, калі цэнзура вельмі асцярожна
мякка кажучы, ставілася да публікацыяў, простых публікацыяў на беларускай мове. Таму вось артыкул у абарону беларускай мовы ён меў такую важную функцыю у тым сэнсе, што вось навукоўцы з акадэмічнымі імёнамі яны, прачытаўшы тыя ці іншыя аргументы, зусім па-іншаму ставіліся да беларускамоўных даследаванняў. У мінскім лістку з'яўляліся рэцэнзіі на ўсе беларусазнаўчыя выданні. Як толькі выходзіў, напрыклад, агляд гукаў і формаў беларускай гаворкі Яўхіма Карскага, адразу з'яўлялася рэцэнзія. Выходзілі выпускі беларускага зборніка Еўдакіма Раманова, з'яўляліся рэцэнзіі. Выйшла кніжка пра Францыска Скарыну Уладзімірава, пра якую у нас таксама ёсць асобны выпуск. На яе выйшла рэцэнзія Донар Запольскага. І Донар Запольскі пісаў Евгену Ляцкаму, з якімі разам супрацоўнічалі ў мінскім лістку, што з'яўляюцца беларускамоўныя гурткі. І мы ставім пытанне пра выданне ў Мінску беларускага часопіса. На жаль, з цэнзурных меркаванняў у той час, гэта 90-е гады 19 стагоддзя, беларускі часопіс у Мінску так і не выйшаў. Але разам з тым Донар Запольскі казаў, што патрэбна заснаваць дзве інстытуцыі. Вось беларускі часопіс і беларускае навуковае таварыства. Таксама Донар Запольскі публікаваў, напрыклад, нарыс дрыгавіцкай і крывіцкай земляў пра фармаванне дзяржаўнасці ў Беларусі. З'яўляліся артыкулы Дарафея Бохана пра Мінск і мінчане. З'яўляліся таксама даследаванні Александра Слупскага, Сярно Слаўевіча і іншых краязнаўцаў, якія пісалі пра гарады Мінскай губерні. І гэта было даследаванне гісторыі Беларусі. У цэлым газета зрабіла вялікі ўплыў на інтэлектуальнае жыццё нашага краю. Многія рэчы без мінскага лістка яны маглі быць проста страчаны, як былі страчаны вялікая колькасць беларускіх вершаў Янкі Лучыны. Пры тым, што вось рэдакцыя газеты яна хацела выдаць зборнік Янкі Лучыны, асобны беларускамоўны зборнік. А на той момант, канешне, яшчэ не было рэвалюцыі 905 году, не было лібералізацыі заканадаўства пра друк, і беларускія зборнікі яны проста не маглі выходзіць. Аднак, зноў жа, газета яна рабіла беларускамоўныя публікацыі і прызвычайвала да беларускага друкаванага слова. Патрэбна сказаць, што у самім складзе рэдакцыі былі людзі, відавочна, якія выступалі за большую ці меншую самастойнасць Беларусі у складзе ці расійскай імперіі, ці будучай дэмакратычнай Расіі. Аднак гэта інтэлігенцыя спазнавала свой народ і саміх сябе. І вось як пісаў Владзімір Караткевіч пра свайго галоўнага героя аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха» Андрэя Беларэцкага, гэта быў той час, калі прафесія фалькларыста, калі прафесія этнографа была суперпапулярнай, таму што гэтыя людзі адкрывалі цэлы народ. І вось, каб гэты народ мог спазнаць самога сябе, мінскі лісток зрабіў даволі шмат. Нягледзячы на тое, што газета яна, скажем так, выходзіла не такімі ўжо масавымі накладамі, нягледзячы на тое, што газета не была ўжо суперпапулярнай, яна была інтэлігенцкай, аднак яна зрабіла свой унёсак у тое, каб сцвердзіць адну вельмі важную, але ключавую думку, што беларусы гэта асобны народ, што Беларусь гэта асобная краіна, якая мае сваё мінулае, сваю культуру, мову, а значыць, мае уласнае будучае, уласную будучыню. І гэта паслужыла пазней да перадачы эстафеты у наступнае выданне. На месца мінскага лістка ўзнікла новая газета, якая пачала называцца «Северо-западны край». І вось у гэтай газеце ў 1905 годзе быў апублікаваны першы верш Янкі Купалы на беларускай мове, верш «Мужык». Што я мужык, усе тут знаюць, як ёсць гэты свет вялік, з мяне смяюцца, пагражаюць, бо я мужык, дурны мужык. Янка Купала напісаў гэты верш у той час, калі ягоны род быў пазбаўлены шляхецтва, і вось гэта крык такі. І завяршаецца верш, што «Але ніколі, братця, не забуду, што чалавек я, хоць мужык». Таксама хацелася б сказаць, што фактычна, дзякуючы
мінскаму лістку да нас дайшоў верш роднай старонцы Янкі Лучыны, які завяршаецца такімі словамі: «Сонца навукі скрозь хмары цёмныя прагляне ясна над нашай ніваю, і будуць жыці дзеткі патомныя добраю доляй шчасліваю». Вось гэты верш узяў эпіграф для сваіх выданняў Яўхім Карскі, калі пачынаў выдаваць сваіх беларусаў. Гэты верш даў назву выдавецкаму таварыству «Загляне сонца» і ў наша ваконца, і таксама першай беларускай газеце з рысункамі «Наша ніва». Таму унёсак мінскага лістка ў беларускую гісторыю і культуру вельмі важны. І гэта толькі невялікая частка таго інтэлектуальнага багажа, тых інтэлектуальных напрацовак, пра якія мы можам сёння пагаварыць. Калі казаць пра асобных людзей, якія стваралі гэту газету, то можна ствараць асобныя выпускі, асобныя перадачы. І гэта вельмі важна ўзгадваць тых, хто церабіў Беларусі шлях да самастойнага існавання. Дзякуй за ўвагу.